Это большое счастье, например, сейчас наблюдать первый свободный закат потрясающей красоты. И вместе с тем, конечно же, я думаю о тех людях, которые еще не свободны. Я думаю, вельмі рады тое, што я на свабодзе. Я разумею, што для того, каб мы апынуліся на свабодзе, трэба было зрабіць вялікую працу. І мы выйшлі на свабоду, дзякуючы намаганням многіх тысяч людзей, і ў першую чаргу амерыканскіх дыпламатаў, амерыканскіх урадаўцаў, вось, якія прыклалі намаганні для того, што мы выйшлі на свабоду. Но